Доброго ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Думаю, вы будете згодны, калі я скажу, што наш навакольны свет дзіўны і неверагодны. А як жа? Столькі цікавых з'яў, жывёл, раслін. Галоўнае умець усё заўважаць. Ці даследаваць. Ці апынуцца ў патрэбны час у патрэбным месцы. Што ты маеш на ўвазе? Напрыклад, светлячковую вечарынку. Кася, зноў ты нешта придумала. Чаму ж придумала? Давайте разважаць разам. Я згодная. Якую галоўную адметнасць маюць светлячкі? Яны свецяцца ў цемры. Пра гэта ўсе ведаюць. Яны таму так і называюцца. І нагадваюць маленькія ліхтарыкі, якія быццам бы забыліся выключыць. Так, ці як невялічкія дыскашары. Уявіце, як яны танцуюць пад вясёлую музыку. Ага, але толькі замест бум-бум у іх свеціцца, не свеціцца. Вось і трымалася светлячковая вечарынка. Ну і выдумшчыца ты, Кася. Сябры, у мяне ёсць пытанне. Думаю, як і ўсіх нашых тэлегледачоў. Так, слухаем цябе. Чаму светлячкі свецяцца? Гэта атрымліваецца закон хімічнай рэакцыі ў іх целе. О, гэта хімія, як сапраўдная магія. А светлячкі – гэта прыродныя чараўнікі. Але калі прырода дала ім такую здольнасць, гэта ім навошта ды патрэбна? Усё так, Дарына. Гэтыя жучкі выкарыстоўваюць сваё святло, каб прыцягнуць да сябе ўвагу. Гэта як надзець надта яркую сукенку. Усё так, Кася. Атрымліваецца, што такім чынам светлячкі прыбіраюцца на спатканні. Атрымліваецца, што так. Яны лятаюць, зяюць і знаёмяцца. Ну, сапраўдна вечарынка. А где жывуць светлячкі? Дзе іх можна сустрэць? Убачыць іх можна ў лесе, парку ці іншых мясцінах з вялікай вільготнасцю, дзе многа раслін і траў. Атрымліваецца, што вечарынкі яны робяць пад адкрытым небам? Так, яны быццам увесь час параўноўваюць сваё святло з зіхаценнем зорак. Ну што ж, Кася, цікавую ты з'яву заўважыла. Светлячковую вечарынку. Мне спадабалася. Мне таксама. Але гэта яшчэ не ўсё. Я тут яшчэ і невялічкую віктарынку падрыхтавала. Як цікава. Будзем вызначаць, ці ведаеце вы, якіх жучкоў можна сустрэць у нашых палях, лясах і парках? Гучыць цікава. Пачынай, Кася. Які жучок вядомы сваёй афарбоўкай і лічыцца сімвалам шчасця і ўдачы? Варыянты адказаў. А. Жук-алень. Б. Жук-чарнацелка. В. Багоўка. Я ведаю, гэта багоўка. Лічыцца, што яна прыносіць шчасце. Правільна, Дарына. Наступнае пытанне. Які жук з'яўляецца самым вялікім у нашай краіне і можа дасягаць да 8 сантыметраў? А. Майскі жук. Б. Жук-слон. В. Жук-алень. Па назве хочацца адказаць жук-слон. Але ў Беларусі ён не жыве. Таму мой адказ – жук-алень. І гэта зноў правільна. Вы малайчынкі. Так, наступнае пытанне. Які жук мае характэрны зялёны колер і часта сустракаецца на кветках? А. Жук-скарабей. Б. Златка. В. Лістаед. Гэта златка. Яе крылы вельмі прыгожа зяюць на сонейку зялёным колерам. О, і зноў правільна. Што ж, лічу, што нашых жучкоў-жыхароў вы добра ведаеце. Дзякуй, Кася. А я лічу, што надышоў час глядзець мультфільм. Усіх запрашаем. Цікава, чаму людзі вырашылі гады жыцця лічыць праз зязюлі? Чаму не варону? Яе кар сустракаецца куды часцей? Цікавае пытанне. Тым больш, што вароны лічацца вельмі разумнымі птушкамі. Згодны, вароны цікавыя і незвычайныя. Давайце паслухаем і паглядзім. Варона ўваходзіць у сямейства птушак, якія яшчэ называюцца крумчаковыя. Сярод якіх знаходзяцца ігракі, і галкі, і нават сойкі.
Усе яны маюць падобныя рысы, але вароны выдзяляюцца сваёй незвычайнай разумнасцю і здольнасцю адаптавацца да розных умоў. А яшчэ вароны вельмі сацыяльныя птушкі. Яны жывуць у групах, дапамагаюць адзін аднаму і нават гуляюць разам. Вучоныя вызначылі, што вароны могуць пазнаваць сябе ў люстэрку, што з'яўляецца прыметай высокага інтэлекту. Таксама яны здольныя запамінаць твары людзей. Калі чалавек быў добры да птушкі, яна будзе яго памятаць і адчуваць давер. А калі хтосьці зрабіў вароне шкоду, то яна будзе яго баяцца і нават папярэджваць іншых сябровак. Яшчэ адна асаблівасць гэтых птушак, што яны вельмі добра могуць імітаваць розныя гукі, нават і голас чалавека. Вароны вельмі знаходлівыя. Напрыклад, карыстаюцца рознымі прыстасаваннямі, калі трэба дастаць ежу. У многіх культурах вароны лічацца сімваламі мудрасці і ведаў. А яшчэ яны вельмі часта сустракаюцца ў казках, апавяданнях і легендах. У нашай краіне вароны і крамчукі жывуць амаль што на ўсёй тэрыторыі. Больш за ўсё ім падабаецца сяліцца ў парках, лясах, на ўскрайку населеных пунктаў і ў сельскай мясцовасці. Ласуюцца гэтыя птушкі рознымі пладамі, ягадамі, насеннем і насякомымі. Але падчас голаду могуць знаходзіць ежу і сярод харчовых адходаў. Вароны адны з тых птушак, якія не адлятаюць у вырай, а ўсё таму, што яны добра прыстасаваны да нашых зімовых умоў. Падчас палётаў вароны могуць пераадольваць вялікія адлегласці. А яшчэ гэтыя птушкі вельмі кампанейскія, таму часта можна ўбачыць, як яны лятаюць вялікай чарадой. Усё ж такі цікавыя гэтыя птушкі, хоць і выглядаюць звычайна на першы погляд. Згодна, Дарына. А яшчэ мне здаецца, што лічыць яны лепш умеюць, чым зязюлі. А я вам, дзяўчынкі, і без кар, і без куку магу сказаць, што надышоў час мультфільма. Дарына, калі ласка, падзяліся цікавымі планамі на гэтыя выхадныя. Я збіраюся з бацькамі ў сапраўдныя сафары. Вось гэта планы. І дзе яно будзе праходзіць? У якую краіну вы наведаецеся? У якую? У нашу родную Беларусь. А я і не ведала, што ў нас ёсць сафары. Я таксама не ведаў. Ёсць і не адно, аднак ведаеце, якая галоўная адметнасць сафары, на якой мы збіраемся? Не ведаем. Яна праходзіць на чыгунцы. Ну і дзіва. Нам патрэбны падрабязнасці. Так, Дарына, усё расказвай. Паўдзельнічаць у такім сафары можна ў магілёўскім заасадзе. Гэта сапраўдная прагулка па чыгунцы сярод вальераў з жывёламі. О, і каго там можна пабачыць? Нашых зуброў, і аленяў, і касуль, і шмат іншых жывёл. З'езджу і ўсё вам раскажу. Гэта праўда вельмі цікава і незвычайна. Дзяўчынкі, а вы ведаеце, як перакладаецца слова сафары? Чамусьці мне здаецца, што гэта павінна нагадваць прыгоды альбо вандроўкі. Правільна, Кася. Сафары – гэта такі від падарожжа, у які ўваходзіць назіранне за жывёламі ў дзікай прыродзе. Самае большае сафары знаходзіцца ў Афрыцы. Так і ёсць, Дарына. А давайте на хвіліначку зазірнём на самы незвычайны кантынент нашай планеты. Я згодная. Тады паляцелі. Гэта нацыянальны парк Серенгеці, які знаходзіцца ў Танзаніі. Гэты парк з'яўляецца адным з самых вядомых і значных у свеце. Ой, якія прасторы! І як прыгожа! Неверагодна! А якія яго памеры? Здаецца, што вельмі вялікія. Памеры ў яго такія. Плошча складае каля 15 000 квадратных кіламетраў. Гэта амаль што невялічкая краіна. Вось гэта прастор! Тут жывуць самыя розныя жывёлы і птушкі, але часцей за ўсё прыязджаюць сюды паглядзець на львоў, сланоў, насарогаў і зебраў. Які ж наш свет цікавы і прыгожы. Быццам у мульціку кароль леў апынуліся. Вось-вось. Такія ж краявіды! Калі
Калі вам так падабалася, то запрашаю яшчэ ў адзін мультфільм. Хлопчики и девчонки, долучайтесь! Хлопчики і дзяўчынкі, вось і надышоў час развітвацца. Добрага вам настрою і цікавых пригод. А мы, як заўсёды, сустрэнемся з вами зранку У нашым добраранку!